Раніца ў Гомелі пачалася з патопу. Пакуль пешаходы ратаваліся пад парасонамі, вадзіцелі зніжалі хуткасць да мінімуму. Аўтааматар Сергей Самойленко прызнаецца, прыродны катаклізм яго не збянтэжыў. Да месца прызначэння дабраўся без праблем, бо мае свой сакрэт бяспечнай язды. Лужу, соответственно, да, объезжаем, сбрасываем скорость. При приближении к пешеходным переходам, соответственно, тоже сбрасывать, чтобы не было возможности обрызгать пешеходов, чтобы не было конфликтных ситуаций. Аккуратнее едем, и ввиду того, что подвеска выше, я спокойно могу на низких скоростях это все проехать. Аднак такая упэўненасць на дарозе хутчэй выключэнне. Спецыялісты папярэджваюць, вялікая вада на асфальце тоіць сур'ёзныя пагрозы для тэхнічнага стану машыны, ад паломкі электронікі да гідраўдара. Дадаецца працы і на шинамонтажах. Потокі вады вымываюць на праезную частку вострыя прадметы, як вынік пакутуюць колы. Попадание воды во впускную систему машины. Это может привести к гидроудару. Если плохая резина, привести к заносу машины. Большой поток воды из-за таких дождей идет, то вымываются саморезы, острые камушки и попадают на проезжую часть дороги. И, соответственно, первый, кто проехал по ним, словил. И уже, конечно, сегодня были много ремонтов. И даже по несколько саморезов в одном колесе. Падчас ліўня бачнасць на дарозе падае ў разы, зніжаецца шчапленне колаў з асфальтам. Таму інспектары заклікаюць усіх удзельнікаў руху да максимальной осторожности. Водителям стоит избегать резких торможений, разгонов, быть внимательными, конечно же, выбирать безопасную дистанцию, быть очень аккуратными при проезде луж и при подъезде к пешеходным переходам, конечно же, снижать скорость движения. А пешеходам необходимо также быть очень внимательными при подходе к пешеходным переходам, не стоять прямо возле дороги, чуть-чуть подальше, дабы избежать облития водой. Сіноптыкі папярэджваюць, няўстойлівае надвор'е з навальніцамі захаваецца і заўтра, а парывы ветру месцамі дасягнуць 20 метраў за секунду. Таму пільнасць застаецца галоўным правілам як для вадзіцеляў, так і для пешаходаў. На час непагадзі спецыялісты таксама рэкамендуюць адмовіцца ад паездак на веласіпедах і сродках персанальнай мабільнасці. Алеся Федарцова, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».